Хто не ведае, спадарня Ірына нават было ў мяне на выпускным. Так здарылася, гэта была цудоўная з'ява. Адразу пасля гэтага ўсе пайшлі святкаваць, і мы са спадарняй Ірынай пайшлі абмяркоўваць справы. Вось такое журналісцкае жыццё. Я вам скажу, што мы, як маладыя, мы мусім працаваць у такіх умовах, што, па-першае, мы пачынаем працаваць яшчэ ва ўніверсітэце. І маё жыццё на працягу некалькі год складалася з таго, што я на лекцыях рэдагавала ўласныя тэксты, пасля, значыць, у мяне фортка, ура, у мяне фортка, значыць, я пішу новы тэкст. Пасля гэтага у мяне семінар, ладно, на семінары я там адказала пад партай, адказваючы на паведамленне ад калег-калежанак. Пасля гэтага я паляцела ў Віленскі беларускі музей імя Івана Луцкевіча, таму што там таксама нейкая туса, у кагосьці трэба ўзяць інтэрв'ю тудым-сюдым. Прыехала да хат о 8 гадзіне ўвечары і парадавалася, што заўтра субота, значыць, ва ўніверсітэце няма заняткаў, значыць, я папрацую цэлы дзень, ура! І ў мяне улюбёны дзень быў панядзелак. Ведаеце чаму? Ну? Таму што ў панядзелак было 5 лекцый, паміж якімі не было фортак, і не было куды ўпіхнуць, значыць, гэтыя ўсе інтэрв'ю. Так. І ў такім рэжыме я працавала, і калі універсітэт скончыўся, і ў мяне так паціху ўсё рассмакталася, я балдзела па шчырасці. Таму што я зразумела, што я не разумею, што нармальныя людзі робяць пасля працы. Я не разумею, што людзі робяць у выходныя. І я такая проста, што? Як? Праз паўгады я пачала чытаць кніжкі. У мяне раптам узяўся час на кніжкі. Я пачала хадзіць на шпацыры, і мне адкрыўся новы свет спадарня Ірыны, дзе, аказваецца, можна не толькі працаваць на адрэналіне, а потым ляжаць вось так вось і казаць: усё, у мяне дэпрэсіўны эпізод, сератаніну засталося на 3 дні, і як бы ўсё, выносіце цела.